чытання. Меня зовут Галоўченко Захар. Владимир Дубоўка, як унук дзеду дапамог. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Казачку гэту ведаюць людзі, ды нагадаць ім лішне не будзе. Недзе далёка у вёсцы маленькай век дажываў свой дзедка старэнькі. Старасць не радасць, сядзелі міскі, так і льецца з кожнай лыжкі. Пазаліваючы стабрус так, ён і заціркай, ён і капустай. З гэтай прычыны дзеда старога есці саджалі каля парога. Дзеда старога з міскі шчарбатай так і кармілі мама і тата. Маці пытае: «Любы сыночак, што ты майструешся ў куточак? Хто ж гэта будзе? Скрыначка быццам? Будзе, матуля, гэта карыцам. Вырасту я, як вы дзеда старога, вас пасаджаю каля парога. Буду карміць вас познай заціркай, проста з карыца. Тата на маму, мама на тату. Глянулі моўчкі, хто вінаваты? З гэтага часу дзеда старога больш не саджалі каля парога. Разам з сям'ёю ён і абедаў. Гэта памог так унучак дзеду. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца можа, унучак маленькі ізноў дапаможа. Ён пачытае, хоць і ведаюць людзі, ды напомніць ім лішнім не будзе. Але